Ну вось я і сабраўся. Узяў з сабой усё самае неабходнае, другі камплект штаны і куртка, бо па прагнозе сёння магчыма дождж. У мяне ёсць толькі адна пячатка, і я планую назбіраць іх сёння паболей. Настрой плюс 100-500 і поўны бак паліва. Падарожнічаю, дарэчы, я на матацыкле Honda NT650 DeVille. Гэта сярэднепамерны турыстычны матацыкл, выдатна падходзіць для падарожжаў. Першай кропкай будзе мір Новагрудак, адлегласць 50 км. Нарэшце я ўжо і ў Новагрудку. Здымаць агляд на сам замак я не буду, уся інфармацыя ёсць у сетцы. Мая мэта прыехаць, убачыць і пячатка ў пашпарце. Тым больш, што ў шмат у якіх месцах я ўжо бываў раней. У Новагрудку мне паставілі две адзнакі, і за Любчынскі замак таксама. У Любчу не паеду, бо быў уже там 2 разы. Далей еду ў Ліду. Па дарозе за Новагрудкам спыніўся паглядзець на ветракі. Далей каля Бярозаўкі мяне наганяе дождж. Спыніўся на заправцы, перачакаць, перакусіць і выпіць каву. Доўга чакаць не стаў, калі дождж крыху прыціх, прыняў рашэнне ехаць далей. Далей пераязджаем рэчку Нёман і не буду доўга цянуць кота, вось мы і ў Лідзе. Атрымліваем сваю пячатку і едзем далей. Потым праз некаторы час я пападаю пад моцны дождж. Ехаць пад дажджом на матацыкле непрыемна, і выглядае гэта прыкладна так. Вядома, абцякальнікі і шлем адбіваюць большую частку вады, але шмат куды трапляе. І вось так і сяк я прыязджаю ў Жамыслаўль, сядзіба ў Мястоўскіх. Ну што, працягваем шлях, і наступная кропка Гальшанскі замак. Хуценька ставім пячатку, фатаграфуем і з'язджаем, пакуль не пачаўся дождж. Далей мы трапляем у Крэва і ставім чарговую пячатку. Дарэчы, у Крэва мяне ўразілі дзверы, прыкладна 15 см таўшчынёй. Працягваем свой шлях і зноў трапляем пад дождж. Потому что я догоняю дождь. Там вон откуда я еду дождя нету, куда я еду он есть. И я вот решил немножко подождать, чтобы его прогнало. Кстати, вот эти классные чуни. Вот здесь у меня почти сухо даже. Вот тут сухо, ну тут трохи мокро. А тут сухо, трусы сухие. Странно, но трусы сухие совсем не пахнут. Куртка, ну, мокрая. Ой, куртка мокрая. Ну там под низом еще одна. Я в 2 куртках можно. Это такая легкая, типа ветровочка. А вторая там такая потеплее. А вось і троіцкі касцёл. Пячатку паставіць тут было непроста, бо месца, дзе яе ставілі, было закрыта. На шчасце, касірка нешта там забылася, ну і заадно паставіла мне пячатку. Тут, дарэчы, непадалёку была атамная станцыя. Мне было цікава паглядзець. Сёння больш пячатак мне сабраць не атрымалася, таму што ўжо было 7 часоў вечара, і ўсё было зачынена. Цяпер мне трэба будзе ехаць на заправку і вяртацца дадому. Увогуле, я праехаў у адзін бок 273 км, ну і дадому прыкладна столькі ж.